Добрый дзень. Я Рудак Анастасія Валерыўна, вучаніца 11 Б класа гімназіі горада Дзяржынска. Уладзімір Дубоўка. Я шкадую ўсё ж такі сябе. Я шкадую ўсё ж такі сябе. І мне сорамна сэрца ганіць. Але праўду кажу цяпер. Я не верыў, што ёсць каханне. Чуў заўсёды, што гэта жарт. Ад такіх жа ці крыху мудрэйшых. А калі запалае ў душы пажар, трэба песні гасіць або вершам. І спяваў браціш мой пра вятры, пра ўсе сенажатыя кветкі. Аж пакуль у жыццёвым віры не спаткаўся нявокай суседкі. Ведаў сам, што ратунак благі, што загіну я, мабыць, сягоння. Не чакаў, што вачэй блакіт можа быць для мяне прадоннем. Не чакаў, што кужэльная каса абвівае залатым павуціннем. А цяперака, што б не казаў, але песні складаю дзяўчыне. Бо прыгожай такой, як яна, яшчэ ў свеце не бачылі, мусіць. Калі ў свеце яна не адна, дык, напэўна, адна ў Беларусі. Ты скажы, што на свеце адна. Хіба цуглі зрабіў хто для сэрца? А яна, а яна, а яна. Яна ціхенька толькі смяецца. Я шкадую сябе. І мне сорамна сэрца ганіць. Але праўду кажу цяпер. Я пазнаў, што бывае каханне.